Де я? Быццам бы на нейкім полі. Дапамажы нам! Хутчэй, мы тут, пад снегам! Ты што, ніколі не чула, каб каласкі размаўлялі? Не. Не здзіўляйся, гэта сон. Мне падабаецца гэты сон. Хутка ты прачнешся, але нам трэба паспяшацца. Ты мусіш аднесці нас да людзей, пакуль гучыць гэтая мелодыя. Дапаможаш? Так, але я не ведаю, куды ісці. Вяртайся туды, дзе ты апрытомніла. Добра. Ой! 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 Фу! Паспелі! Здаецца, так. І што цяпер? Цяпер будзем чакаць цукеркавы дождж. Цукеркавы дождж! Файната! Слухайце, а чаму вас трэба аддаць людзям? Гэта вельмі важная справа. Мы апошнія каласкі гэтай нівы. У нас хаваецца яе душа. Душа гэтай нівы схавалася ў вас? Так, і трэба абавязкова аддаць нас людзям, каб увесну яны паклалі нас на зялёныя ўсходы. Тады душа нівы вернецца і зноў будзе радасна скакаць па полі, як ты. Калі мы не паспеем, то ў наступным годзе на полі можа нічога не вырасці. Зразумела. Пачалося! Цяпер ты мусіш прачнуцца! Але ж я не прачынаюся. Ці не скончылася тая мелодыя? Паспрабуй трапіць пад цукеркі! Я не прачынаюся, не атрымліваецца! Як жа мне прачну? Душа нівы, каласкі, цукеркавы дождж. Хутчэй, хутчэй, Зефирка, Зефирочка, все добро, ты меня познаешь? Юля. Чистое поле, го-го-го, коза же, го-го-го, шира. Зефирка, что здарилася? Мы танчили з колядовщиками, і раптом ти знепритомліла. Що гэта? А гэта апошнія каласкі. Яны самі распавядуць. Чаму вы маўчыце? У іх хаваецца душа нівы. Трэба іх захаваць, а ўвесну пакласці на зялёныя сходы, каб зноў быў ураджай. А давай аднесем гэтыя каласкі дадому. Добра? Выдатна. Тады будзем развітвацца. Добра. Сябры, дзякую вялікі за свята. З надыходзячым Новым годам і з калядкамі. Да пабачэння! Усім цукеркавы